Вы слухаеце, без доктара навук не разабрацца. Дзе Алесь Краўцэвіч, уласна, доктар гістарычных навук, і я, Юля Краўцэвіч, суправаджаем вашу дарогу, прабежку ці філіжаначку кавы у гісторыю і гісторыі Беларусі. Чаму Беларусь такая не беларуская? Пытанне абшырнае і складанае. З чаго ўсё пачалося? Якія былі прычыны? Што адбывалася вакол нас? Вось трошкі аб тым, што было ў папярэдніх эпізодах. А цяпер пра абуджэнне. Пачаткі нацыянальных рухаў. Нацыянальныя рухі ў Еўропе і ў Беларусі ўсё гэта прыкладна адна фаза, адзін больш-менш часовы перыяд, праўда? Больш-менш. Хаця не синхронна ўсё развівалася, а, як пішуць даследчыкі, асінхронна, все ў розныя часы. Асінхронна гэта значыць? Ну, не ў тыя самыя гады. То есть несупадзенне было ў дзесяцігоддзя, нават да стагоддзя. Залежала ад таго, якія сацыяльныя групы в гэтым руху ўдзельнічалі агулам. Маецца на ўвазе, чым большая структура грамадства прадстаўлена на нацыянальным руху, тым ён быў больш паспяховым і хутчэй развіваўся, хутчэй дасягаў мэты. Так, а якія існуюць гэтыя групы? Ну, вот я давно уже нашел вельмі цікавую і на мою думку, вельмі дакладную класіфікацыю нацыянальных рухаў па крытэрыю удзелу в этом руху розных сацыяльных пластоў. Это 3 групы, вельмі простыя. Просты падзел. Это першая група да якой належаць нацыянальныя рухі, в якім удзельнічалі все галоўныя слаі грамадства. Сяляне, рабочыя, мяшчане, шляхта, арыстакраты. Это першая група. Другая група – это тыя нацыянальныя рухі, тыя народы, у якіх рухах не ўдзельнічала шляхта. Арыстакраты. Яна была асіміляваная, Чэхія нямецчаная, у нас у літувіцаў у краіне спаланізаваная, потым пасля прыходу Расіі частка была русіфікаваная, у Славакіі мадэрнізаваная і так далей. Шляхта яна належала да другога народу. Мусіла далучыцца да нейкага народу, выбірала другі народ. І трэця група – гэта так званыя сялянскія народы, якіх нацыянальны рух развіваўся без масавага ўдзелу шляхты і мяшчанства, і не было яшчэ рабочага класу. Вот мы, беларусы, належым да той групы трэцяй. Это вот самое важное адрозненне, тому што тыя ж самыя арыстакраты, мяшчане, это былі класы маёмасныя, это былі класы больш адукаваныя, якія маглі ўкласці ў эту справу і грошы, і свае веды. Нас это все было цяжэй. А ці належанне да канкрэтнай, да нейкай з гэтых груп, яно ўплывала на хуткасць і паспяховасць нацыянальных рухаў? Непасрэдна. Яна ўплывала, але это быў толькі адзін з чыннікаў, который апазняў развіццё гэтага нацыянальнага руху. Таму што было там шмат розных чыннікаў. Карацей, тое, ці народ належыць да якосці з гэтых групаў, так, падзел да гэтых адной з 3 групаў, не з'яўляецца канкрэтным прычынай, ці хтосьці давёў нацыянальны рух да поспеху, ці не. У сутнасці, кожны удзельнік з гэтых групаў, незалежна таго, да якой належыць, меў шанец на поспех. Ну так, але генеральна, напрыклад, Венгры, там была арыстакратыя нацыянальная. І яны дабіліся фактычна палітычнай улады ў сваёй краіне ад Габсбургаў у 1867 годзе, калі была створана дуалістычная дзяржава Аўстра-Венгрыя. Яны былі амаль поўнымі гаспадарамі. З другога боку, вельмі моцны нацыянальны рух польскі дасягнуў незалежнасць толькі ў 1918 годзе. Тут былі іншыя фактары, пра которые мы яшчэ пагаворым. У кожнага нацыянальнага руху ёсць фазы, так, якімі яны развіваюцца. Якія існуюць падзелы на фазы? Ну, хіба самы аўтарытэтны даследчык нацыянальных рухаў у нашай частцы Европы, у цэнтральна-ўсходняй Европы, это чэх Міраслаў Грох. Ён такі уже дядзечка уже даволі стары, 90 ці колькі жывы, і вельмі цікавыя яго абагульненні, складаныя абагульненні, таму што акрамя гэтых тыповых рысаў нацыянальныя рухі кожная глыбока індывідуальная, а ён здолеў высунуць некія агульныя моманты і іх прадставіць. Так вось,
Все нацыянальныя рухі праходзілі 3 фазы. Маецца на ўвазе паспяховыя нацыянальныя рухі, которые закончыліся фармаваннем сучаснага мадэрнага народу. Гэта фаза А, навуковая. Вывучэнне фальклору патэнцыйнага народу, пачаткі абуджэння. Вось. Далей фаза Б. Это калі група нацыянальна свядомых актывістаў, часта вельмі невялікая група, пачынае пераконваць масы, што вы народ. Найперш сялянскія масы, іншыя масы, то есть агітацыя, другая фаза нацыянальнай агітацыі. Першая А – это вывучэнне групы супольнасці, якая з'яўляецца патэнцыйным народам. Б – гэта пачатак нацыянальнай агітацыі. І група это не шматлікая, агітатараў-будзічыляў, як чэхі называюць. І С – это ўжо масавы рух, незваротны характар. Калі рух падтрымлівалі усе галоўныя істотныя элементы грамадства, калі выпрацоўвалася палітычная праграма, там аўтаномія спачатку у імперіях, потым і незалежнасць. І вот все фазы развіваліся не ў тыя самыя прамежкі часу у асобных народаў. Былі вельмі вялікія разбежнасці. Вот я на пачатку назову вот эти группы, которые ранние, которые позднейшие, которые запоздненные группы народов, этих рухов национальных. Фаза А, вот это вывучение, она была растянута, раскинута по всему новому 19 стагоддзю, хотя пачалася у конце 18-го, початку 19 стагоддзя, калі вот адукаваныя людзі, мясцовыя шляхціцы, бедныя святары, часамі і вялікія арыстакраты пачынаюць цікавіцца вакольным асяроддзям і людскім асяроддзям, вывучаць сялянаў, іх адзенне, вопратку, звычаі. Такая была мода. І гэта было характэрна ўвогуле для ўсёй Еўропы, так? Такое зацікаўленне. Так, паўсюдна. Это была такая мода. Ад часу асветніца прыйшла, там цікавасць да людзей. Яна, напрыклад, вот эта фаза, вот, яна працягвалася яшчэ і наступныя фазы. Вывучэнне народу, яно не закончылася. Але вось фаза Б, которая агітацыя, што вы народ, у чэхаў пачалася ўжо ў пачатку 19 стагоддзя. Бо іх былі удзельнічалі і мяшчанства, так функцыянальная група, которая мела грошы, і школкі для іх, арыстакраты нямецкамоўныя рабілі чэшскія і так далей. У фінаў пачалося это 40-е гады. У літувісаў, нашых суседзяў паспяховых, 80-е гады 19 стагоддзя адно, а ў беларусаў фактычна у пачатку 20 стагоддзя. Таксама вот па храналогіі пачатка падзяліў Грох, там іншыя даследчыкі на 4 групы. Это вот ранние рухи, которые уже развивались активно каля 1800 года. Это грецкий, норвежский, ирландский, сербский и чешский. Это вот, которые ранее досягнули. Другая группа, там уже несколько десятилетий позднее пачаўся. Эта агитация пачалася каля 1840 года. Это словацкий рух, хорватский, славянский, фламандский, финский, болгарский и румынский в Семиграде, территория Венгерского королевства. Потым яшчэ пазней гадоў на 20 рухі, трэця група, якія пачаліся каля 1860 года. Пачалася эта агітацыя. Это эстонскі, латышскі, заходнеукраінскі, чылі русінскі там называўся, валійскі, паўднёвы Уэльс, паўднёвая Англія, ісландскі. І чацвёртая група, да якой мы належым, это запозненыя народы, калі пачатак нацыянальнай агітацыі сягае ў 1880-е гады, або нават і пазней. Это літувіскі, албанскі, македонскі ўсходні, украінскі, беларускі, каталонскі, баскійскі і шотландскі. Вот. Звычайна бывала так, што хто раней пачынаў, той раней здабываў поспех, але не было так закономерна. Бывало так, што некаторыя пазней пачыналі, але хутка развіваліся, як, напрыклад, было каталонцаў, літувісаў, эстонцам. І вот на гэта ўплывалі на працэс развіцця, на поспех, пераход у галоўную фазу масавую, на гэта ўплывалі розныя чыннікі. Што за чыннікі? Якія чыннікі ўплывалі менавіта на развіццё нацыянальных рухаў і на іх поспех? Это мадэрнізацыя агульнае грамадства у краінах Еўропы. Это палітычныя змены. Это, напрыклад, ператварэнне абсалютных манархій у канстытуцыйна-ліберальныя. Это калі манарх даваў падданым канстытуцыю з правамі, апісанымі правамі і сваімі абавязкамі, парламент таксама ствараўся. Або падданыя дамагаліся
рэвалюцыі ці якімі іншымі справамі ад манарха. Это было важна. Таксама так званая сацыяльная мабільнасць, это развіццё капіталізма, маецца на ўвазе магчымасць кар'еры, даступнасць школьнай адукацыі. Вот, напрыклад, у аўстрыйскіх уладаннях у 18 стагоддзі была праведзеная рэформа адукацыйная і абвешчана ўсеагульная адукацыя. Не абавязкова, але ўсеагульна, то есть кожны чалавек мог атрымаць падставовую адукацыю. Чэхі, напрыклад, былі па пісьменнасці, па ўзроўню хіба на першым месцы ў Еўропе, дзякуючы этой рэформе габсбургскай. Это вельмі важна. То есть адукацыя была вельмі важна. Потым яшчэ так званая інтэнсіўнасць грамадскай камунікацыі. Это значыць? Інфармацыя пераказвалася як мага большай колькасці кліентаў, адбёрцаў, што называецца, успрымальнікаў. Гэта газеты, гэта буквары, гэта некія грамадскія арганізацыі, это магчымасць паездкі з краіны ў краіну, з рэгіёна ў рэгіён у краіне. Гэта асабліва важны нацыянальны друк. Ну, это галоўны быў сродак камунікацыі, так? Так, тыя газеты ў нас з'явіліся только вот в 1906 годзе. З'явіліся тыя газеты. Это было важна, каб распаўсюджваць этой ідэі сярод людзей. Спачатку іх навучыць чытаць, так это сялянства, а потым ім укладваць нейкія зместы нацыянальныя ў галаву. Это была важна наяўнасць так званага культурнага п'емонту. Нацыянальная пляцоўка ў іншай дзяржаве. Там, дзе спрыялася сітуацыя, была спрыяльна. Это, напрыклад, у палякаў, украінцаў была Галіцыя. Это правінцыя Аўстрыйскай імперіі, дзе аўстрыякі праводзілі палітыку талеранцыі культурнай. Школы ўкраінскія развіваліся, друк, арганізацыі, некаторыя нават фінансаваліся аўстрыйскім урадам ці спецслужбамі, каб супрацьпаставіць украінцаў палякам. І адтуль это ішло ва ўсходнюю краіну. Такім чынам, тая частка, якая знаходзілася пад расійскай імперыяй, дзе ўсё гэта наадварот прыціскалася, і это давала магчымасць поўнасцю не знікнуць гэтай ідэі. Так, это такая пляцоўка культурна за межамі. Або у літувісаў это была малая Літва, Клайпецкі край. Яна была ў складзе прускае каралеўства, потым германскай імперіі, і там тэатры, школы, друкарні літувіскія развіваліся. І вот, што Караткевіч пісаў пра кніганошы, это было пра іх. Яны, тыя літувіскія кніганошы, друкі перацягвалі праз мяжу на тэрыторыю расійскай імперіі ва Укштоту сучасную, Жамойць эту сучасную. І это была камунікацыя. У нас такого не была. Першая кніжка, напрыклад, дудка беларуская Багушевіча была выдадзена ў Кракаве, адтуль даставіць праз сотні кіламетраў. Другая была выдадзена ў Познані, это пад нямецкай таксама заборам нямецкім в складзе нямецкай дзяржавы. Не было гэтага, то есть інтэнсіўнасць грамадскай камунікацыі і маецца дапамога звонку. Это культурныя п'емонты, там, дзе полымя нацыянальнага руху разгаралася і іскры перакідваліся на іншую суседнюю краіну. Это таксама, напрыклад, рэлігія. Наколькі рэлігійныя інстытуты спрыяюць нацыянальнаму руху. Ну, вельмі важна это было ў палякаў каталіцызм. І ён, у прынцыпе, ролю выканаў неверагодна важную у канцы 19 стагоддзя. Дзякуючы касцёлу, шляхецкі польскі рух, які дзейнічаў самастойна, там паўстанне ўздымаў, спрабаваў аднавіць Рэч Паспалітай, быў злучаны праз касцёл з сялянскім масавым рухам. Это вот праваднік, это вот, як касцёл, вельмі важную ролю. Тое самае духоўнае адыгралі вялікую ролю у Літуве. Частка каталіцкае духавенства прыняла літувіскую нацыянальную свядомасць і вельмі актыўна развіваліся. У нас таксама это было пазней, часткова. У нас не было рэлігіі, которая бы аб'ядноўвала нацыю. Ну, пра уніяцтва з вялікай доляй умоўнасці можна казаць. Ну так, таму што тычыцца уніяцтва, так, яно ў нейкі час аб'яднала, па сутнасці, беларусаў, так, это стала такая агульная рэлігія, але калі пачалася масавы пераход уніятаў у праваслаўе, калі гэта было змушана, яны былі змушаны пад расійскай імперыяй, это быў той жа перыяд, так? У 1839 годзе гвалтам усе уніяты былі пераведзеныя ў праваслаўе. Яшчэ перад гэтым частка менавіта ў гэтай іерархіі уніяцкай згадзілася вайсці
в расійскую імперію, а яшчэ у Рэчы Паспалітай з 17 стагоддзі вышэйшае уніяцкае духавенства актыўна паланізавалася, толькі ніжэйшае это белае духавенства, якое працавала ў парафіях, у прыходах, сярод беларускае сялянства, яно трымалася беларускай мовы, каб людзі разумелі. А як інстытуцыя, касцёл базылянаў, царква базылянская, она паланізавалася і не падтрымлівала, напрыклад, друкарні беларускай мовы, кніжкі не друкавала ўжо ў 18 стагоддзі. То есть тут таксама все гэта адносна. Ну так, мы як такая нацыя і народ памежжа, і ў тым ліку рэлігійнага, гэта не зусім наша гісторыя, рэлігія нас не да канца можа аб'яднаць, і ніколі так не было, мы былі аб'яднаны зусім на іншых, у іншых аспектах. Згодны, я ўвогуле весь час пра это кажу і прапагандую, што ў Беларусі рэлігія не з'яўляецца чыннікам аб'яднаўчым. Не з'яўляецца, ніколі не з'яўлялася. Это краіна поліканфесійная. Я калісьці в маладосці, як маладосці, уже блізка 30 гадоў быў, я спадзяваўся, што гэтым стане уніяцтва. Грэка-каталіцызм, таму што ён на роднай мове функцыянуе. Можна звяртацца да Бога па-беларуску. Я хрысціўся у Менску у святла памяці ксяндза Яна Матусевіча на кватэры. Тым ліку я хрысцілася са мной твоя найстарэйшая сястра Вераніка, грэка-каталіцызм. Але потым я быў здзіўлены, з якой агрэсіяй і негатывам да грэка-каталікоў ставяцца свядомыя беларусы праваслаўныя. Вось. І это для мяне было нечаканасцю. Мне здалося нармальна. Праваславие гаворыць па-расейску, каталіцтва па-польску гаворыць пераважна. Так а вось ж уніяцтва. Не. І да мяне тады дайшло на асабістым вопыце, што гэта рэлігія нас не аб'ядноўвае. Рэлігія павінна быць прыватнай справай беларусаў. Тое, што нас аб'ядноўвае, можа аб'яднаць у сённяшні дзень, это мова. Это нацыянальная мова, это самы вельмі магутны фактор, магутны чыннік аб'яднання. Ну, пра гэта яшчэ мы будзем гаварыць. А я скажу так, што гэта, акрамя іншага, гэта яшчэ экзамен на беларуса. Мова. Калі чалавек вывучыў мову, значыць, ён хоча быць беларусам, значыць, хоча быць прыналежным да нацыі. А вот который мову не вучыць, а гаворыць, я гражданин Республики Беларусь, я беларус, и этого достаточно, с этими людьми вялікія праблемы. Тут таксама мы про это поговорим. А калі вяртацца да мадэрнізацыі, то, што мы раней казалі, вот это скасаванне прыгону, вызвалення асабістае сялян і перадача ім прыватную ўласнасць зямлі перадача іхніх дзялак, на которых яны працавалі, это таксама частка грамадскай мадэрнізацыі. Таксама змена адносінаў. І ў нас это было найпазней. Расійская імперія толькі в 1861 годзе ліквідавала прыгон. А якія з гэтых чыннікаў паўплывалі найбольш менавіта на беларускі нацыянальны рух, так? Таму што, як мы гаворым, рэлігія паўплывала на многія рухі, але для беларусаў гэта не было такім актуальным пытаннем. Зразумела, адмена прыгоннага права, якія яшчэ былі такімі самымі галоўнымі чыннікамі менавіта для нас. А я скажу, што можна пытанне трохі твоё іншым бокам прадставіць. Якіх чыннікаў не хапіла з гэтых беларусаў, якія чыннікі дрэнна працавалі беларусаў? Да практычна ўсе. Акрамя аднаго чынніка гэта колькасць носьбітаў мовы. Тут вядомы амерыканскі гісторык Тимоті Снайдер. Ён гэта зразумеў, калі пабачыў вынікі працы, вынікі сялянскай беларусізацыі у 19 стагоддзі літувісаў, калі на пачатку 20 стагоддзя 60% насельніцтва Віленскай губерні гаварыла па-беларуску. Гуды называлі, это людзей называлі літувісы. І ён напісаў такую сакраментальную фразу: калі поспех нацыянальнага руха залежаў толькі ад колькасці носьбітаў мовы, то беларусы былі па-за канкурэнцыяй. А цяпер, бачыш, іншыя чыннікі да таго так прычыніліся, так склаліся, што і колькасць носьбітаў мовы рэзка скарацілася. Тыя беларусы, которые жылі на Віленшчыне, яны былі каталікамі, это былі нашчадкі мясцовых літувісаў, іншых балцкіх плямёнаў, якія ад 14 стагоддзя станавіліся каталікамі, а гаварылі па-беларуску, паступова
пераходзілі на беларускую мову, яны, асноўная маса ў міжваенны перыяд сталі палякамі. Таму што была польская дзяржава, Польска забрала Вільню, Польша, і это каталікі дзеля так званага грамадскага авансу спалачнага, як кажуць палякі, для кар'еры грамадскай, яны тут жа пазапісваліся у палякі, таму што ў міжваеннай Польскай рэспубліцы толькі паляк-каталік меў шансы на некі ліфт падняцца у сацыяльным ліфце на некую кар'еру. Бацька мне гаварыў, вот у польскім войску дзед расказваў, што беларус вышэй капрала не падымаўся. Ну, гэта былі розныя моманты, былі выключэнні, конечно. Ведаеш, на такі сучасны розум гэта так складана уявіць, ну, шчыра кажу, таму што вось ты гаворыш пра тое, што калі б чыннік колькасці быў бы адзіным самым важнейшым, мы былі па-за канкурэнцыю, гэта вельмі складана ўкладваецца ў галаве, таму што у сённяшняй рэальнасці беларуская мова гэта такая схаваная ад людзей мова, за якую трэба змагацца, каб хтосьці на ёй гаварыў, якую трэба захоўваць, для того, каб яна не знікла. І гэта неверагодна, як мала часу трэба для таго, каб все гэта, каб страціць гэтую вялікую колькасць носьбітаў. І проста уявіць тое, што калі б колькасць беларускамоўных беларусаў сёння была такая, як польскамоўных палякаў, гэта неяк за межамі уяўлення, шчыра. А паглядзеўшы проста на тую сітуацыю таго часу, это вось 18-19 стагоддзя, якая колькасць была носьбітаў беларускай мовы, гэта, ну, у маёй галаве сучаснай гэта не памяшчаецца. Гэта гаворка была пра тэрыторыю былога Вялікага княства Літоўскага пасля Люблінскай уніі. Это вот Беларусь, Літува. Вот в этом рэгіёне, так званая гістарычная Літва, пасля знікнення Вялікага княства Літоўскага, а наконт вот это носьбітаў мовы, што-то не было крытэрыем, тут вельмі важны быў якасны пералом, які не ўдалося беларускім агітатарам перадолець. Гэта зрабіць мову каштоўнасцю. А гэта можна зрабіць каштоўнасцю ў значнай ступені, прабач мяне, прымусам. Не так, што вот бізуном размаўляй, а па-за такім гвалтоўным прымусам, непасрэдным прымусам, гэта, напрыклад, ведаеш, каб зрабіць некую кар'еру, стаць адміністрацыю, трэба ведаць эту мову, трэба гаварыць на этой мове. І там рух нацыянальны хутчэй развіваўся, дзе можна было рабіць некую кар'еру адміністрацыйную, грамадскую, не адмаўляючыся ад мовы. У некаторых краінах такое было. У нас трэба было адмаўляцца. Цалкам адмовы, таму што не было сваёй дзяржавы. Каб была свая дзяржава, яна б эту мову гларыфікавала. Я проста выдатна памятаю беларусізацыю у сярэдзіне 90-х гадоў 20-го стагоддзя. Я сам ёй удзельнічаў як першы прарэктар Гадзінскага універсітэта, адказваў за рэалізацыю закона аб мовах. Калі пераводзілася на беларускую мову вышэйшая адукацыя, я тым займаўся, то есть мы за паўгода перавялі 60% выкладання на педагагічных плынях Гарадзінскага універсітэта на беларускую мову рознымі стымуламі, то людзі пачалі аддаваць дзяцей у беларускія школы. Конечно. Для того, каб дзеці маглі пасля атрымаць вышэйшую адукацыю. Вот. І глядзі, літувісы, яны зрабілі эту мову найвышэйшай каштоўнасцю. Найвышэйшая каштоўнасць – это іх мова. Вот яны тут же пераходзяць на сваю мову. Напрыклад, цікавая дэталь. Яны перакладаюць на літувіску ўсе глянцавыя найбольш вядомыя часопісы свету. Метрополитен, Forbes і так далей, так далей. Перакладаюць на літувіскую мову. У нас гэтыя часопісы не выдаюць і проста дастаўляюць з Расіі іх выданні нават. Вот. І гэты яшчэ літувісы трацяць грошы на дубліраванне фільмаў на літувіскую мову. Ну, тут дзяржава таксама мае значэнне. Вот калі не ўдалося ту дзяржаву сваю нацыянальную збудаваць першай палове 20-го стагоддзя, гэта таксама гэтае наступства. То есть у нас у галаву укладалася, што мова гэта не важна.
Надо народ сначала накормить, потом думать там о язык, о культуре и так далее. Неважно, на котором языке человек говорит. У нас 2 государственных языка, и все переводят на российскую. У нас равноправие языков, и все переводят на российскую. Так. Да неважно. Я памятаю, конференция была вот в Речиці, под Речицей организовывалась донорские читания. И там были украинцы, были поляки, литовцы. Мы звязаны со спадщиной донора Запольського, історика Митрофана. Донор Запольського і проректор Гомельського університету. За чаркой говорить до профессора Киевского университета украинца. Вот, приезжайте к нам преподавать в Гомель, мы вас примем на ставку, на полставки. Той профессор, украинец, вельми человек шанаваны, вядомый науковец, говорит, ну вы что, это ж треба ведать белорусскую мову. А у нас не надо, прежде не надо. Что вы, какая проблема? Это проректор университета, говорите. Это вот это істотна розниця. Вот мы говорили про колькасць носьбітаў мовы. А цяпер гэта няма. Цяпер беларускай меншасці в Літве, Польшы скарачаюцца. Таму што няма падтрымкі з боку нашай дзяржавы беларускай. Русіфікацыя мае сістэмны, всеабдымны характар. Я, калі вучыўся ў тэхнікуме городняй фізкультуры, маладыя былі кніжкі мы гублялі з бібліятэкі. Я впервые с ним стукнулся, это 74-75 год. И каб треба было купить некую любую другую книжку, отдать в библиотеце, каб колькость одинок была супадала. Я здзівіўся, я прылёз купіў некие хорошие белорусские книжки за 2 сгубленные. И это фыркнула библиотекарша, что вы мне принесли. Что они были по-белорусски? Они были по-белорусски. То есть вот я отчул такую дискриминацию, такую тенденцию. Там много таких прояваў было. Вот. Ну, зараз... Ну, гэтыя праявы, яны былі, калі я была маленькая і жыла ў Беларусі. Таму, як бы гэта, мне здаецца, кожны чалавек, які ў Беларусі гаварыў па-беларуску, сутыкаўся з гэтым і не раз, і ўсё жыццё, і далей з гэтым стукаецца. Ну, добра, но калі столькі гадоў, стагоддзямі, ёсць спробы таго, каб гэтая агітацыя народа перарасла ў масавы характар. Столькі гадоў нічога з гэтага не атрымалася. Дык на што увогуле далей з гэтым змагацца, калі многа краін, якія маюць такую ж самую мову, як і іншыя краіны, але лічаць сябе іншым народам. Можа, трэба адчапіцца ад гэтай беларускай мовы? Ну, напрыклад. Ну, амерыканцы лічаць сябе асобным народам, зусім асобным ад канадцаў ці ад тых жа брытанцаў. Нармальна жывуць сабе, размаўляюць адной мовай. Амерыканцы ж нацыя мігрантаў. Іх гісторыя на 1000 гадоў менш за нашу. Карацей, за нашу. Ну што? І жывуць сабе. Ну так. Я проста кажу пра такую такі вельмі актыўны зараз наратыў наконт таго, што трэба адчапіцца ад беларускай мовы. Беларусы многія гавораць па-руску і абсалютна не мусяць яе эту мову вучыць беларускую, могуць ствараць культуру мастацтва па-руску, якое будзе лічыцца беларускім, і што гэта трэба прыняць і адчапіцца ад беларускай мовы. І гэта вельмі актыўны зараз наратыў. І што ты пра гэта думаеш? Ну, я таксама пра гэта задумаўся, калі я ўжо пачаў у сябе асэнсоўваць, як асоба 18 гадоў паступіў у універсітэт, пачаў думаць, як далей жыць, што думаць. І я зразумеў, што ўсё-такі трэба, па-першае, трымацца свайго, а па-другое, я пераканаўся, што трэба трымацца беларушчыны, калі трапіў у Маскву ў аспірантуру. І калі пабачыў, наколькі мы адрозніваемся ад расейцаў як народ, і наколькі гэтыя беларусы, яны губляюць сябе, губляюць годнасць, губляюць, не ведаю, камфорт, то, што яны былі вымушаныя пераходзіць на эту расійскую мову. Зараз то некалькі пакаленняў беларусаў нарадзілася ў расійскай мове. Так, большасць беларусаў маюць у свядомасці толькі адну мову, рускую. Яны з ёй нарадзіліся, гэта не быў іх выбар. Яны былі вымушаны ведаць толькі рускую мову. Так. І нюанс у тым, што гэтыя
люди, которые говорят по-российски, говорят, мы белорусы, но говорим по-русски, они все равно непозбежно нас ведут в Россию. А ці добра для беларусаў, калі мы сольемся в адзіным расійскім народзе. Па-другое, розніца, вот ты якраз говоришь про так званый громадянский национализм. То есть мы громадяне Беларуси, Так, неважно, каким языком говорим. Мы громадяне Беларусі, мы народ беларускі, мы говорим по-руску и по-беларуску. Так. И гэта нормально. Так, неважно, на каком языке говорим, это тоже есть розница. Вот есть это громадянский патриотизм, а есть так званый этничный патриотизм. Так вот, громадянский патриотизм, по окреслению того же самого чеха Мирослава Гроха, это как працоўны контракт. Разумеешь? Вот держава нам нешта робіць, мы лояльны этой державе. Яны прапаведуюць контракт. Не, ён тут же переехал куда-то там у другую краіну, переписаўся ў палякі, переписаўся ў расейцы. А этнічны нацыяналізм – это оперирование и отрезвление с каштоўнасцямі. Каштоўнасць традыцыі, каштоўнасць культуры, каштоўнасць мовы, каштоўнасць продкаў. Вот мне вот это подбадзёрвае, па-першае. Па-другое, калі говорить про тое, что вот мы неважно на какой мове говорить, вот калі ласка, назови мне хоть одну суседнюю краіну, которая в близких гістарычных абставінах развівалася, якая б так учинила. Потому что мы у многих адносінах отстаем по ўзроўню жыцця, по развіццю, а той самой Польши, той же самой Литвы в Евросоюзе, а той самой Украины, которая 30 годов проводила украинизацию. Вот. А у нас все, давайте сначала людей накормим, а потом будем думать про язык. И что мы маем? И атрымліваецца, что в этих суседних краінах вот эти демократичные каштоўнасці, яны звязаны с национальными каштоўнасцямі. Люди ведают, кто они такие. Вот этот громадянский патриотизм, я лічу, это переходной формой от белорусскости до российскости. Потому что все равно яны утягиваются у российскую культуру, у культуру массовую российскую. И я думал, может быть, это и добро раствориться в этом великом народе. Але потом зразумеў, побывавши, поживши в Москве, побачивши, как мы адрозніваемся от расейцаў, что это ламанне людей, чисто на таким узроўні психологичным. Это дискомфорт, это насоўванне іншых каштоўнасцей. У нас трошки другое. Ну, не кажучи уже про то, что змяншаецца палітра багацця культурнага, моўнага зямнога шара. Гэта як люди зараз змагаюцца за выжыванне неких відаў жывёлаў, которые на зямлі кожны дзень десятки видов жывёлаў узнікаюць на зямлі ў выніку дзейнасці чалавека. И мовы нават есть список мов, которые находятся под погрозой. То есть мы, тыя, которые люди говорят по-расейску и не парятся з гэтага, это люди, я бы сказал, это русскоязычное население, это не белорусы. Як бы на себе не говорили. Ну, слухай, гэта дыскусія, яна пабудавана на таком адносіні да мовы, так, палярным. Просто зараз вельмі актыўна ідзе нарацыя таго, што мова — гэта проста сродак камунікацыі, што это проста сродак, проста інструмент. Таму, які ён канкрэтна, не мае значэння. Галоўнае, што мы камунікуем, разумеем адзін аднаго, руская мова дазваляе нам асягаць большую аўдыторыю, гаварыць з большай колькасцю людзей, абменьвацца інфармацыяй, ведамі, культурай, чым заўгодна. Гэта першая такая пазіцыя, вельмі актыўная, што вось як ведаць англійскую мову, ты можаш гаварыць усімі і маеш доступ да такой вялікай колькасці інфармацыі. Тое ж самае з рускай мовы, што на што сябе ізаляваць, ад ведаў і гэтак далей. Але з іншага боку, так, можна, я разумею аргументацыю, чаму мова можа быць проста сродкам камунікацыі, але ёсць многа іншых нюансаў, такіх як тое, што мова — гэта не проста інструмент. Это сродак культуры. Это культура. Это сродак культуры. Так, і
мова, перш за ўсё, яна вызначае свядомасць, не наадварот. Гэта даказаны факт, што не мы сваю свядомасць укладаем у мову, а наша мова то, як яна пабудавана, з чаго яна выходзіць, якая яна, які там ёсць граматычныя і іншыя канструкцыі. Яна стварае тваю свядомасць. Так. Таму гэты сродак, ён не нейтральны. Ён не можа быць нейтральны і ніколі не будзе нейтральным. Таму што мова, яна створана ў соцыуме, для соцыума, для камунікацыі людзей, была створана ў розных умовах, у розных соцыум з рознымі абсалютна структурамі адносінаў унутры, з рознымі маральнымі структурамі, іерархіямі і мадэлямі паводзінаў. І мова, яна фармуецца, упітваючы всю гэтую структуру, і пасля, карыстаючыся канкрэтнай мовай, мы ў свядомасці пераймаем усе гэтыя асаблівасці, якія фармуюць нас як асобу і фармуюць той соцыум, у якім мы жывем. На жаль, мы не можам мову ацэньваць як бездушны сродак кампутарнага коду, як мова праграмавання. Мы не кампутары, і мова працуе абсалютна не так. Зверні ўвагу, як расейцы прасоўваюць сваю мову. Расійскамоўны свет, як яны за яе змагаюцца, пашпарты выдаюць. Звярнуў увагу, іх там ідзе суцэльны дубляж фільмаў хорошых замежных. Нават я заўважыў, што, напрыклад, галівудскія добрыя фільмы, там за кожным акторам, галівудскім, напрыклад, Гаррісоном Фордом, замацаваны расійскі актор. І з фільма фільм той же самы актор агучвае это фільмы па-расейску. Так. Я кажу, бывае смешная сітуацыя, што з глубінкі расейцы прыязджае якую-нибудь Іспанію ці Францыю і здзіўляецца, што там не разумеюць, па-расейску не гавораць. Такой, яны реально здзіўляюцца. Ну как вы по-русски не понимаете? Все ж вон в кино говорят по-русски. І вось тое, што ты сказаў, як рускія прамуюць сваю мову. Яны не прамуюць яе як суперузручны сродак камунікацыі, што ведаючы рускую мову, ты ўвогуле вывучыць так лёгка, раз-два, і ты ўжо табе даступен увесь свет. Яны яе прамуюць як з багатай гісторыяй, вельмі такую абшырную мову, якая ўпытала ў сябе столькі ўсяго. Яны прамуюць яе вельмі складаную для вывучэння, што яна такая каштоўная, і гэта цэлы скарб. І гэта яшчэ адно сцверджанне таго, што такія тэзісы, як мова, гэта проста інструмент, проста сродак для камунікацыі, яно развальваецца, таму што няма такой мовы, акрамя эсперанта, якой ніхто не карыстаецца, якая створана толькі для камунікацыі. Для камунікацыі. Так, у сучасным свеце гэта англійская мова, але сама англійская мова, яна багацейшая, у ёй столькі ўсяго, і гэта асобна. Хочу нагадаць твой бунт у гімназіі, як ты, можна сказаць, сачканула, каб не вучыць, калі вас прымушалі вучыць на памяць адрывак Гоголя про великий могучий русский язык. Так. А ты сказала наставнице российской мовы, вы скажите это англичанину. Так. И не учила. А яна мне спрабавала даказаць, што руская мова сапраўды багацейшая за англійскую. Ну вот так. Што англійская мова это такое, абы што нарацыя таго, што руская мова гэта інструмент, гэта прапаганда. Абсалютная прапаганда, таму што самі рускія ніколі так не скажуць. А наадварот, будуць лічыць сваю мову багатую, самай багатай, якая толькі ёсць, самая дакладная, якая апісвае вялікую рускую душу. А другі эпізод помніш, Юля? Калі я тебе даў, то принесла... У мяне ў школе многа было эпізодаў, звязаных з мовай. Принесла у гімназію словнічак 10 тысяч беларускіх словаў, якія не маюць эквівалентаў расійскай мовы. Так это все один и той же эпізод. Раз пачалі, то я раскажу. Трэба было, значыць, вывучыць гэты ўрывак Гоголя, дзе ён піша: лёгким щёголем что-то пронесётся, как-то так сказанное слово немца, там что-то француз таксама что-то щебетнёт, но ничто не будет таким трапным, как метко сказанное русское слово. Что-то в этом духе. Нужно было эту прозу выучить. Ну, я забастовала, сказала, учить не буду, ставьте 2, что за угодно.
Як бы ніхто гэта сур'ёзна не спрыняў, гімназія, я медалістка, канешне, як бы я зараблю заданне. Але калі трэба было гэта вывучыць на урок, я замест вывучыць адрывак зрабіла іншае заданне. Я прыйшла да цябе, сказала, што мне трэба дапамога, і ты са сваёй бібліятэкі выцягваеш мне гэты словнічак безэквівалентнай лексікі. Беларускай. Гэта так, беларускай безэквівалентнай лексікі слоўнік, дзе ёсць беларускія словы, якім няма адпаведнікаў у рускай мове. А калі ёсць, то гэта нейкія выразы, а не асобныя словы. Напрыклад, шуфляда. Так, канешне. Пачынаўся гэты слоўнік з першага слова на абапал. Абапал, што азначае па-руску з абеіх старон. То есть такое простае слово, якое нават я б ніколі сама не падумала про то, што это безэквівалентная лексіка. Ну і калі мяне выклікалі да дошкі расказваць, я кажу, замест урыўка я вам сказала, я гэтую бредзяціну вучыць не буду. Вось вам, каласка, слоўнічак. Даказваем тое, што напісаў Гоголь, это все это не варта нашай увагі. Увесь клас мяне вельмі падтрымаў у гэтай дыскусіі, тому што это все вельмі актыўна так даказвала. Усе мяне вельмі актыўна падтрымалі. Ніякай адзнакі мне не паставілі ўвогуле, зрабілі выгляд, што нічога не было. Все падтрымалі, але калі я села на сваё месца і выклікалі наступнага чалавека, наступны чалавек выйшаў і расказваў гэты ўрывак. І все далей зноў пайшло. Это думаю, што цябе не ламалі праз калена. Што ты ще гімназія такая нармальная, даволі свабодная была. Я разумела, бо баяліся выклікаць. Я прызнаюся, я разумела, які ўплыў мае твоё імя, тата. Я гэтым карысталася тым, каб працягваць этап нацыянальнай агітацыі. Прызнайся, што не хацела вучыць, карысталася, каб лішне не вучыць. А хто былі тыя людзі, так званыя будзіцелі, хто пераконваў народ, што ён народ? Это цікавая рэч, это можа быць самае важнае. Это заўсёды была група нешматлікая, а поспех этой нацыянальнай агітацыі, як назваў это Міраслаў Грох, залежаў ад розных фактараў. Вот цікавы такі лідар чэшскага руху на ўрачыстым прамаўленні, калі адкрываўся нацыянальны тэатр Дзівадло народовае, каля на беразе Лтавы, да это часу прыгожа, там вся Чэхія скідвалася грошы на этот тэатр будаваць. Ён выступаў і сказаў: калі б 30 гадоў назад усе прадстаўнікі чэшскага народу сабраліся в этой зале, і зала абвалілася, то чэшскага народу не было б. Ну, меў на увазе свядомых прадстаўнікоў, хто лічыў сябе чэхам. Эта група такая была нешматлікая. Ну, вельмі важна пагаварыць, вот у нас сёння актуальна некаторыя таварышы слаба арганізаваныя, слаба адукаваныя, яны там глазікуюць шляхту. Шляхта ўратавала Беларусь, шляхта там это все. Гэта не так, таму што агульная заканамернасць, што вырашальнай і найбольш шматлікай групай сярод нацыянальных дзеячаў, агітатараў нацыянальных і так званых сялянскіх народаў, это вот эстонскіх, літувійскіх, беларускіх, заходнеукраінскіх, былі прадстаўнікі беднай вясковай інтэлігенцыі. Пераважна без вышэйшай адукацыі, настаўнікі, людзі, звязаныя з царквой, службоўцы панскага двара, выхадцы сялянскіх ці вясковых сем'яў, дробнай, збяднелай шляхты выхадцы это былі. І это былі вельмі нешматлікія, і часта нават сямейнікі іх не разумелі і абзывалі дзевакамі, хлопаманамі і вар'ятамі, нават такое было. Вось. А і агульная заканамернасць сярод нацыянальных дзеячоў найбольш было прадстаўнікоў тых прафесій, да якіх маглі рэгулярна і ў значнай колькасці пранікаць сябры гэтай этнічнай супольнасці, без прымусу асіміляцыі. Ну так, можна было стаць дробным святаром уніяцкім пачатку 19 стагоддзя, 18 стагоддзі, застаючыся ў беларускай мове.
напрыклад, або скончыць Так. некую там школку. Вот это вот былі галоўныя дзеячы. І часамі і з заможнай шляхты паходзілі агітатары гэтыя, але гэта было выключэнне, таму што шляхта вся, яна пайшла будаваць польскую дзяржаву або пайшла будаваць расійскую дзяржаву. Это вот в 19 стагоддзі яна удзельнічала шляхта або польскім нацыянальным руху, або пашла на службу да расійскай імперіі і русіфікавалася часткова. А ўжо вот у 18 годзе, калі кончылася Першая световая вайна, то наша шляхта масава ваявала ў польскім войску, а не ў беларускім. Таму трэба адрозніваць паходжанне нацыянальных будзічыляў, агітатараў не мае істотнага значэння. Галоўнае, да каго яны звярталіся. Ну вось, калі вот умовы акрэсліць, ахарактарызаваць пачаткаў, калі пачалася фаза вывучэння перад фазай агітацыі нацыянальнай, то у нас сітуацыя была адна з самых найгоршых, можа быць, найгоршая сярод іншых еўрапейскіх народаў. Напрыклад, крызіс беларускай культуры дасягнуў свайго максімума на рубяжы 18-19 стагоддзя, але потым да паланізацыі яшчэ дадалася русіфікацыя. Асабліва узмацнілася яна пасля няўдалых паўстанняў шляхецкіх 1830-го, потым 1863 гадоў. І русіфікацыя надабыла татальны характар. Расійскія ўлады не лічылі беларусаў асобным народам. Это ветвь племені триединого, рускія малароссы і велікароссы, малароссы і белароссы не дазвалялі нават пачатковай адукацыі па-беларуску, не гаворыць пра кніжкі, газеты, так, дыялекты. Трэба заткнуць, каб больш паўстання ўжо не было. Так, дыялекты не прызнавалі, што это просто дыялект рускай мовы, они быстро научатся. Была такая гісторыя пасля паўстання Кастуся Каліноўскага. Пачалі расейцы рэформу пэўную школьную, распаўсюджвалі эту сістэму, сетку парафіяльных гэтых школ царкоўна-прыхадскіх, там земскіх яшчэ былі школы ў самой Расіі. І адзін чыноўнік з віленскага генерал-губернатарства післаў такую дакладную запіску ў Петербург, што давайте мы дзецям беларусаў будзем год дазваляць вучыцца на іх мове. Нулявы клас зробім. Дзеці гэтых беларусаў з гэтым годзе на нулявым класе будуць вучыцца гаварыць па-расейску, а ўжо потым будзем цалкам па-расейскіх вучыць, бо яны не разумеюць расійскай мовы. Праз некаторы час з міністэрства з Петербурга прыходзіць адказ. Ніякіх там навучанняў, ніякай беларускай мовы. У той час палякаў навучалі навуцы рэлігіі і каталіцтва асновам па-польску, літувісаў дазвалялася навучаць асновам каталіцкай рэлігіі па-літувіску. Тут нічога, зажмалі, заціскалі, нічога не было. То есть это было вельмі, так сказать, жорстка. І калі украінцаў друкаваліся кніжкі украінскія ў Галіцыі, у літавісаў друкаваліся ў Малай Літве, Клайпецкім краі, у нас не было дзе друкаваць. І вось адзінае, што это беларускае сялянства трымалася гэтай мовы, традыцыі, фальклор, багацейшага фальклора ў Европе. Беларусы трымаліся. Недавно я з сваім калегам-сябрам размаўляў, ён мне сказаў, што але ж это беларускае сялянства несвядома гэта захоўвала. Несвядома хацела абараніць сваю беларускасць. Ясна, што они не былі свядомымі беларусамі. Яны былі традыцыяналістамі, кансерватарамі. Але мы гаворым пра аб'ектыўныя чыннікі. Пра аб'ектыўныя чыннікі. А ці гэта не было не столькі несвядомае, колькі яны не маглі гэта назваць так, як мы зараз называем. Наш нацыянальны фальклор беларускі. Ці гэта сапраўды было несвядомае, ці проста яно не мела такой назвы, як зараз? Яны гаварылі, што гэта нацыянальны фальклор народны. Гаварылі, мы не Польша, не Расія, мы забраны край, мы тутэйшыя гаворым мовай. Вось. Нават Радзівіла. Тутэйшыя. Так, тое ж самае, вось гэтае паняцце як тутэйшае, так? Гэта, але ж гэта асэнсаванне таго, што мы не палякі,
мы не рускія, нягледзячы на ўсе забароны і акупацыю, але яны не мелі ведаў для таго, каб сябе назваць беларусамі ці з якімі заўгодна яшчэ. Было ж гэта паняцце як тутэйшае, значыць, все ж такі гэта было свядомае, проста не было гэтых ведаў, як гэта назваць. Так, это было усведомление адметнасці. Это было важно. Так. Вот задача была тых агітатараў збудаваць паўнавартасную нацыю з інтэлігенцыяй, з высокай літаратурай, з уласным палітычным арганізмам дзяржавы і гэтак далей. Вот нюанс. Але многія чыннікі у Беларусі гэта тармазілі. Вот князь Альбрэхт Радзівіл інтэрв'ю замежнаму журналісту на пытанне пра нацыянальнасць адказаў: «Я ж не свіжа, я тутэйшы». І нашыя якраз агітатары, которые праводзілі, былі не найгоршыя. Пачынаецца агітацыя, нібы некаторыя пачынаюць з Каліноўскага. Гэта складаны працэс, я б яго назваў бы такім прабудзічелем. І все-таки пісаў газету па-беларуску, звяртаўся да беларусаў па-беларуску, але ён не звяртаўся да беларусаў, каб беларусы будавалі некую уласную нацыю. Там ён гаварыў пра Польшу, што Польша вызваліць в складзе Польшы. Гэта была таксама норма. Многія рухі нацыянальныя ў 19 стагоддзі, яны не думалі пра нацыянальную дзяржаўнасць, думалі пра гарантаванае развіццё сваіх культурных нацыянальных правоў у межах іншых дзяржаў, больш мацнейшых. Толькі потым уже пад канец, уже нават толькі пад канец Першай световай вайны, уже канкрэтна гаварылі: мы ідзем да дзяржавы. Мы будуем дзяржаву. Калі я была маленькая, тата прывозіў з Менска для нас касеты з мультфільмамі у беларускай агучцы. Пакахонтас гаварыла да мяне толькі беларускай, а рэплікі Шрэка Памідорава я ведала на памяць. Тады пачынальнікамі беларускай агучкі стаў беларускі Гальфстрым, праект Франака Вячоркі. Сёння беларуская агучка прадаўжае стварацца ўжо новымі праектамі, такімі як Кінаконг і праект Вока Сінявока. Вока, дарэчы, выпусцілі арыгінальны мультсерыял «Марыля ў пошуках дзіўнікаў», дзе прататыпамі персанажаў сталі героі беларускай міфалогіі. Не забывайцеся на нашы сацыяльныя сеткі, мы рыхтуем больш цікавага для вас, а ўсе навіны будуць менавіта там. І слухайце «Без доктара навук не разабрацца» на ўсіх платформах, дзе вы любіце свае падкасты.